Вітаю, даражэнькія! Ну што, вось і надышоў новы год. За мінулы год шмат чаго было зроблена, шмат чаго было зварана. Я налічыў аж на 19 гатункаў піва, якія я зварыў мінулым годам. І спадзяюся, што ў мяне атрымалася парадаваць гэтым півам і вас, хаця б крыху. Спадзяюся, ў наступным годзе зварыць не менш, а то і больш. І новых цікавых гатункаў, і нейкіх старых, якія ўжо сабе добра зарэкамендавалі. Ну, а вам магу ў наступным годзе пажадаць шчасця і каб усё у вас атрымалася. А я тым часам ужо рыхтуюся да жмокшалы. Гэта піўны фестываль у Літве, які пройдзе ужо на пачатку лютага. Так што рыхтуйцеся, завітвайце, спадзяюся, там буду таксама удзельнічаць і што мяне запросяць. Ну і піва само сабе не зварыць. Вось таму сижу 1 студзеня і вару піва. З навалеццем!